Нізкая над гайной купальская ноч. Самы раз бы шукаць кветку папараць. Самы раз уплятаць летуценні ў вянок. Самы раз белы корань выкапваць. Ды ні гуку над гайнай. Пад цёмным шатром толькі зоркі, як вочкі купаліны. Дзе ж вы, хлопцы, дзяўчаты? Чаму ж за сялом над ракой агні не запалены? Выкладайце, паліце купальны агні. Не за тым, каб ускрэсла мінуўшчына, а каб лепей убачыць наступныя дні. Да вытокаў душой дакрануўшыся. Раскладайце агні, хай плывуць па рацэ. Можа, у зыркім святле вы іх угледзіце постаць Янкі Купалы з кійком у руцэ. Запрасіце яго прысуседзіцца. Ён вас, напэўна, каліну папросіць спяваць. І, напэўна, ад слёз не стрымаецца. Скажа: «Ах ж, якое купалейка ў вас! Ах, якую вы спадчыну маеце!» Як тая рабіна цвіла ў гэтае лета Ганна. Яшчэ, здаецца, учора была гарэза, падлетак, а вось ужо глядзі, у самай лепшай пары дзяўчына, у самай красе сваёй. Калі толькі вырасла, глядзелі на Ганну, разважалі. З малым выключэннем прыдзір з жанок згаджаліся. Выспела нявеста, нічога не скажаш. Часам пры такіх гаворках, асабліва жанкі, успаміналі Ганіну маці нябожчыцу. Казалі, што дачка ва ўсім выйшла ў матку. Як з аблічча, дык вылітая, і невялікая ростам, і не гладкая, худая, можна сказаць, і плечы, як у маткі, вузкія, і рукі тонкія, і косы чорныя, густыя, аж блішчаць бы намочаныя. І смуглявасць тая ж, і шчочкі таксама ж выпінаюцца.